Казка пра ката Чарныша і ягоных сяброў. Раздзел 1. Вячэра. Калісьці жыў быў кот па імені Чарныш. Ён жыў са сваімі сябрамі. Ягонымі сябрамі былі куры, квоця, бурка, бялуха, рабуха, чарнышка, рыжуха, шпаркуха, хітруня. Таксама з імі жыў певень па імені Кагут. Яны жылі на першым востраве, у невялікай белай глінянай хаціне. Там было ўтульна, і яны ўсе былі вельмі шчаслівыя. Хаціна стаяла ў лесе. Востраў быў пакрыты рознымі дрэвамі. Некаторыя з іх былі фруктовымі. Ніхто не турбаваў там сяброў. Ім нічога не бракавала. У курэй былі добраўпарадкаваныя гнёзды, дзе яны спакойна неслі яйкі. Месцы, дзе яны кубліліся і рыліся. Чарныш, Кагут і куры мелі сяброў на іншых астравах, але тут яны жылі амаль самі. У іх быў свой надзейны карабель, на якім яны плавалі на любы востраў, які хацелі. У сяброў таксама быў вялікі агарод, які яны старанна абраблялі. Аднойчы яны селі ўсе вячэраць, кожны за сваю талерку на сваім месцы. У ката Чарныша на талерцы былі смажаныя піражкі са смятанай і мёдам, у квоці пшаніца, у буркі і бялухі кукуруза. Рабуха вельмі любіла гранат. Чарнышка ласавалася семачкамі, рыжуха і шпаркуха клявалі ячмень. Хітруня ў той дзень толькі цыбулю нарэзала, а Кагут чакаў, пакуль хто-небудзь пакіне што-небудзь няз'едзенае, каб ён мог даесці. «Кагуце, што ты любіш есці?» – спытаў Чарныш. «Мне ўсё роўна, што есці. Дарэчы, мы даўно не былі на рынку». «Ко-ко!» – пагадзілася квоця. «Хто-небудзь хоча што-небудзь купіць?» – спытаў кот. «Маё збожжа ўжо заканчваецца», – паспяшалася сказаць шпаркуха. «Нашы запасы таксама змяншаюцца», – усклікнула бурка. «Ну тады вырашана. Заўтра мы адплывём на 4-й востраў. Спадзяюся, нам удасца пабачыць і нашых сяброў». Раздзел 2. На рынку. Раніцай сябры прачнуліся, хутка паснедалі, а потым пачалі збірацца. Шпаркуха памыла посуд. Рыжуха прыбралася на кухні. Кот Чарныш і Кагут узялі неабходнае аснашчэнне. Астатнія ўзялі мяшкі для ежы і грошай. Таксама ўзялі некалькі мяшкоў з ежай і вялікія бутэлькі вады ў дарогу. Ужо была вясна. Прырода ажывала. Сонца вызірала з-за пагоркаў. Все спяшаліся на карабель. «Чарнышу, ты ўзяў гранат?» – спытала рабуха. «Рабуха, ты можаш пражыць дзень без граната? Ты ў хуткім часе набудзеш 10 кілаграмаў. Але ўсё ж, там ёсць некалькі штук. Хітруня нясе». «Хітруня?» «Яна не з'есць усё», – дадаў Кагут. «Лепш, калі ласка, дапамажы ёй несці». Хітруня падміргнула рабусе, рабуха дапамагла. Карабель быў недалёка, таму каманда неўзабаве была ўжо на месцы. Яны паднялі ветразі і рушылі. Ім трэба было плыць увесь дзень і ноч, і позна раніцай сябры прычалілі да 4-го вострава. Гэта быў гандлёвы востраў. Таму туды прыбыло шмат караблёў з усяго марскога наваколля. «Бананы! Я бачу бананы!» – крыкнула рыжуха. «А я бачу Джорджа!» – крыкнуў Кагут. «Джорджу, сябра, як справы?» «Хе-хе-хе! Прывітанне, прывітанне!» – радасна загалгатаў у адказ Джордж і пайшоў яму насустрач. Джордж – гусак з 7-га вострава. Ён прыплывае сюды закупацца са сваёй сям'ёй і сябрамі-гусакамі. «Як у цябе справы, Джорджу?» – спытаў Кагут. «Гэта зіма была цяжкай. Што тут скажаш? Ледзь не штоночы даводзілася паліць у печы, але, дзякуй Богу, усё добра, малыя даволі выраслі за зіму. Корму трэба ўжо купляць значна больш». «Гэта зразумела, мы таксама перажылі зіму з некаторымі цяжкасцямі, але ў цэлым усё цудоўна». «Рады гэта чуць». «Фіялетавы гранат!» – закрычала рабуха. «Я ніколі не бачыла нічога падобнага». Рабуха пабегла, астатнія паспяшаліся за ёй. «Мне таксама трэба спяшацца за сваімі. Я быў рады пабачыцца з табой, добры гусача. Да сустрэчы!»
Канешне, спакойна вясёлым тонам пагадзіўся Джордж. Здароў, Джорджу, махнуў лапай кот Чарныш. Прывітанне, махнула крылом Чарнышка. Добрый дзень, ужо звярталася рабуха да качкі, якая была прадавачкай. Колькі каштуе? 5 копеек за 1 кілаграм. Дорага, вырвалася ў буркі. Але гэты гранат з далёкага 31-га вострава, пакуль што ён толькі там, лагодна заўважыла прадавачка. Бяром, бяром, рабуха не стрымлівалася. Пакуль рабуха купляла, кот Чарныш нешта казаў. Шаноўныя куры, разыходзімся па 2, купляем, што каму трэба, дапамагаем адна адной. Праз 3 гадзіны сустрэнемся вось там, каля крамы з салодкімі напоямі. Дамовіліся? Так, так, ко-ко. Кагуце, пойдзеш са мной? Я бачыў карабель Мурзайлы, хачу яго знайсці. Не бачыў я яго з кастрычніка, восенню ён меў цікавую ідэю, хацеў бы даведацца, як у яго справы. Не, дзякуй, я пайду з буркай і бялухай, дапамагу ім, аднак, калі ласка, перадай яму маё прывітанне. Добра, дамовіліся. Усім добрага часу, сказаў Чарныш і паспяшаўся у толькі яму вядомым кірунку. У квоце атрымалася знайсці духмяную пшаніцу, кагут, бурка і бялуха купілі дастаткова кукурузы, рабуха і Чарнышка купілі насенне, яшчэ трохі чырвоных гранатаў. Рыжуха і шпаркуха знайшлі сваё любімае месца, дзе куплялі ячмень, бо ні ў якім іншым месцы не хацелі яго набываць. Хітруня была з квоцяй. Яна не была пераборлівай у ежы. Хітруня таксама купіла ўсялякае насенне для таго, каб засеяць іх агарод на першым востраве. Засявалі агарод звычайна на працягу красавіка-траўня. Чарнышу ўдалося знайсці свайго старога сябра ката Мурзайлу і пагаварыць з ім. Кот Мурзайла жыў на 3-м востраве. Гэта быў кот з выразным цёмна-шэрым колерам. Праўда, раней ён жыў на 2-м востраве. У кастрычніку Мурзайла расказаў Чарнышу, што ён з мясцовымі катамі мае намер зрабіць пякарню, наладзіць вытворчасць. З размовы Чарныш зразумеў, што планы Мурзайлы сталі толькі больш вызначанымі. Мурзайла падзяліўся яшчэ некаторымі актуальнымі думкамі. Чарныш таксама падзяліўся некалькімі парадамі. Потым яны разышліся. У прызначаны час усе сабраліся ў прызначаным месцы, выпілі смачных напояў і пайшлі да карабля. «Хітруня, ці ёсць збожжа для пасеву?» – спытаў Чарныш. «Ёсць, я не забыла пра яго. Мы зараз усё аднясём, потым купім хлеба, масла і яшчэ нешта, а потым адплываем». Так і зрабілі. Чарныш паспеў купіць яшчэ некалькі кніг дадаткова. Адплылі ўвечары. Перад адплыццём павячэралі. Падчас вячэры паспела зайсці на кароткую размову квоціна сяброўка Аленуха з 2-го вострава. Ко. Быў канец сакавіка. Сонца ўжо прыемна свяціла. Сябры плылі дадому на першы востраў. Яны размаўлялі пра яркія ўражанні дня на гандлёвым востраве. Раздзел 3. Агарод. Дома было ўсё ціха, было цёмна, калі яны прыплылі, таму вырашылі пачакаць на караблі да раніцы. Ужо світала. Калі сябры прыплылі дамоў, там усё было спакойна, але ўжо паспела сцямнець, таму было прынята рашэнне пачакаць на караблі да раніцы. Нарэшце пачало світаць. «Кукурыку!» – будзіў кагут. Шпаркуха расплюшчыла вочы і хутка скочыла кагуту на спіну. «Ды досыць ужо!» – прабурчала Шпаркуха. «Я яшчэ нават не пачынаў! Прачынаемся! Кукурыку!» Рабуха кінула ў кагута гранат, які учора не змагла даесці. Гэтым яна перапыніла ягоны спеў, але справа ўжо была зроблена. Усе круціліся, паварочваліся, павольна ўставалі. Каманда весела перакусіла і пачала разгружаць і насіць да хаты купленыя рэчы. Пад абед яны скончылі сваю працу. Рэшту дня яны вырашылі адпачываць, а агародам заняцца на наступны дзень. Кот Чарныш вельмі любіў агарод, таму як толькі сонца з'яўлялася на гарызонце, ён ужо хутка бегаў па агародзе і ўсё там вымяраў. Пазначаў, размечваў, дзе і што сеяць. Бурка таксама ўстала раней, хоць і не так рана, як Чарныш, і пачала рыхтаваць сняданак. Астатнія моцна спалі. Нават кагут спаў так моцна,
што аж нібы крыху падхропваў. Плаванне відавочна ўзяло сваё, стаміліся. Чарныш падрыхтаваў прылады для агарода, параскладаў насенне, падрыхтаваў сістэму паліву і гэтак далей. Ён пачаў рыць канаўкі для пасеву кукурузы, аж вось убачыў, як Бурка махае яму крылом. Чарныш зразумеў, што яна кліча на сняданак. Стол быў накрыты на вуліцы, у кожнага была свая міска. Амаль ва ўсіх была пшаніца. «Смачна есці! Ко-ко-ко! Дзякуй! Дзякуй!» Чарныш хуценька еў хлеб з маслам і згушчаным малаком. Потым ён сказаў: «Я ўжо падрыхтаваў усё самае асноўнае. Трэба цяпер толькі сеяць». «Выдатна!» – заўважыла Квоця. «Я думала, мне сёння час несціся», – сказала Чарнышка. «Мне таксама», – падхапіла Хітруня. «Праўда, паспею некалькі гадзін дапамагчы». «Добра. Спачатку пасадзім кукурузу. Я ўжо пачаў рыць канаўкі. Потым, думаю, добра было б пасадзіць моркву. Трохі буракоў, з другого боку гарох». «Гароху не трохі садзім», – уставіла Квоця. «Памятаю, маладзенькі гарох ты любіш. Пасля гароху патрэбна хаця б радок кропу, бо хоць ён дзе-нідзе і расце, але мне ўсё роўна не хапае на свеженькі супчык. Я планаваў кроп пасля буракоў ткнуць». Яны яшчэ паўгадзіны абмяркоўвалі працэс пасяўной працы, а потым узяліся за справу. Шпаркуха пачала мыць посуд. Пакуль ішла праца на агародзе, Бурка паналівала свеженькай вадзічкі ў вядзёркі для піцця. У іх была цудоўная крыніца, якую яны зрабілі некалькі гадоў таму. Чарнышка заскочыла ў сваё ўтульнае гняздо, выкладзенае саломай. Астатнія кінуліся рыцца на агарод. «Асцярожна, не пазбівайце меркі!» – крыкнуў кот. Праз нейкі час кіпела зладжаная праца. Пасля таго, як Бурка панабірала вады для піцця, яна ўжо насіла яе на агарод. Калі было патрэбна шмат вады, Бялуха дапамагала ёй. Чарныш рупліва рыў канаўкі, потым ямкі, куды Рабуха і Рыжуха кідалі бульбінкі. Хітруня дапамагала ўкідаць насенне морквы, а потым і сама пайшла несціся. Квоця сеяла насенне кукурузы, Бурка залівала яго вадою, а потым Кагут заграбаў зямлю. Праз некаторы час большая частка працы была зробленая, пры гэтым усе вельмі стаміліся. Яшчэ трэба было пасадзіць кроп, пшаніцу, цыбулю, часнык і нешта яшчэ. «Бурка, я думаю, што ўжо час ісці гатаваць абед, а мы пакуль яшчэ папрацуем», – сказаў Чарныш. «Згода», – сказала яна. Бурка пабегла гатаваць абед. Ёй гэтая справа падабалася. Яна паставіла кукурузу на пліту, нарэзала цыбулю, хлеб і дадала крыху пшаніцы. Потым дадала солі. Потым знайшла Рабухін гранаты, некаторыя спецыі. Атрымаўся гусценькі суп. Кот Чарныш таксама пераважна звык да многіх падобных страў. Такім чынам, праз гадзіну ўжо ўсе абедалі. Потым крыху адпачылі і зноў узяліся за працу. Чарнышка і Хітруня таксама былі гатовыя далучыцца. На агародзе яны працавалі да вечара, а потым яшчэ і цэлы наступны дзень. «Адпачываем заўтра», – уздыхнула Бялуха пад канец другога дня. «Вядома, праца зроблена, таму заўтра можна спакойна хвост адкінуць», – пагадзіўся Кагут. «Добрая праца», – падбіваў кот Чарныш, уважліва аглядаючы засеяны агарод. «Дзякуй за супрацоўніцтва, цяпер будзем клапаціцца пра агарод далей. І будзе што нам есці». Куры і Кагут пабеглі кубліцца і рыцца ў садзе. Свой сад куры вельмі любілі. А кот Чарныш узлез на дах хаціны, шчасліва разлёгся там і, гледзячы на небасхіл вострава, пачаў разважаць. Хвост гайдаўся з боку ў бок, Чарныш меркаваў пра тое, ці не наведаць Мурзайлу, дапамагчы яму з пякарняй, пабачыцца з яшчэ некаторымі сябрамі, паглядзець, як жывецца на трэцім востраве. Раздзел 4. Намеры. Кот Чарныш праляжаў на даху да вечара. Ночы былі яшчэ не такія цёплыя, таму ён усё ж заскочыў да хаты. На наступны дзень падчас сняданку кот сказаў: «У мяне ёсць жаданне паплысці на трэці востраў». «Навошта?» – пацікавілася Шпаркуха. «Думаю, што задума Мурзайлы вартая таго, каб яму дапамагчы. А што вы думаеце на гэты конт?» «Ты з ім размаўляў», – адказаў Кагут. «Калі ты лічыш, што гэта будзе карысна для катоў і грамадства ў цэлым, дык чаму б і не?» «Я таксама хачу з табою», – папрасілася Чарнышка. «Мы там можам застацца на некалькі тыдняў».
Пагляджу, як там пойдуць справы. Добра, няма праблем. Мне не будзе нудна. Можа, я нават змагу вам дапамагчы. Значыць, дапаможам. Адплываю праз 2 дні. Трэба спакойна сабрацца і нешта падрамантаваць на караблі. Можа, хтосьці яшчэ да нас далучыцца. Я яшчэ далучуся. Раптам дадала Квоця. Я там яшчэ не была. Мне цікава. Цудоўна, пагадзіўся Чарныш. Пасля сняданку Чарныш прайшоўся па агародзе. Ён з задавальненнем агледзеў выкананую працу. Пад абед з боку гнёздаў пачуўся крык. Кут куда? Кут куда? Сёння несліся рабуха, бялуха і бурка. Чарныш рыхтаваў карабель да новага плавання. Рыжуха ўмела пячы даволі смачны хлеб, таму яна спякла сябрам 5 боханаў хлеба. А хітруня вырашыла пасадзіць вакол саду і хаты яшчэ і кветкі. Увесь наступны дзень Чарныш правёў на караблі, замяняючы нейкія старыя дошкі на новыя, а яшчэ праз дзень пераносіў на карабель неабходныя рэчы, у тым ліку хлеб, які спякла рыжуха. Чарныш узяў паперу для чарчэння, насенне розных траў, грошы, ежу і гэтак далей. У той вечар сябры распалілі вогнішча. Яны запрасілі мясцовых вожыкаў і вераб'ёў. Кот Чарныш іграў на гітары, а астатнія спявалі. На досведку Квоця і Чарнышка ўжо чакалі Чарныша на вуліцы. Чарныш выпіў гарбаты з канапкамі і выйшаў. Чарнышка пазяхнула. Кагут, рабуха і рыжуха махалі з вокнаў. Астатнія яшчэ спалі. Квоця падміргнула ў адказ. «Пра што ты гаварыў з Мурзайлам?» – спытала Чарнышка па дарозе. Хутчэй за ўсё, гэта мусіць быць нешта накшталт пірашкоў са смятанай і мёдам. То бок, незразумела Квоця, гэта ж нам патрэбна малако, патрэбна праца пчол. Вядома, Квоця, шмат працы. Трэба дамовіцца з некаторымі козамі пра пераезд на 3-й востраў, стварыць пашы, расчысціць месцы для вулляў. Мы памяркуем, наколькі гэта магчыма зрабіць. Дзьмуў прахалодненькі прыемны вецярок. Пакуль Чарныш скіроўваў карабель у бок 3-го вострава, куры таксама пайшлі ў каюту снедаць. У іх яшчэ была кукуруза з леташняга года і трохі пірашкоў. Вадзічка была свеженькая, бо Чарныш падрыхтаваў яе да плавання. На караблі быў пакой цалкам засыпаны зямлёй. Калі падарожжа зацягвалася, куры любілі там рыцца. Зразумела, што і там гнёзды таксама былі. Пасля сняданку Квоця і Чарнышка пайшлі ў той пакой. Плылі яны да вечара, прычалілі. Іх адразу заўважыў кот Рыжык. Ён шпацыраваў уздоўж берага. Убачыўшы кота Чарныша, Квоцю і Чарнышку, Рыжык памчаўся да іх. Рыжык быў агульным знаёмым Чарныша і Мурзайлы. «Здароў, Рыжыку, як маешся?» – спытаў Чарныш. «Выдатна, што вас прывяло сюды?» «Мы да Мурзайлы, ён дома?» «Так, працуе, але, магчыма, зараз ужо спіць пасля працы. У нас тут сур'ёзныя намеры, ты ж, напэўна, чуў, ці не так?» «Вядома», – пацвердзіў Чарныш, – «мы сустрэліся на рынку, ён казаў нам. Насамрэч, мы і прыплылі сюды праз гэтую справу». «Гэта вельмі добра», – мурлыкнуў Рыжык. «Я з імі там да абеду сёння працаваў». «З імі гэта з кім?» – спытаў Чарныш. «Быстровіч быў сёння, Васіль Руды». «А курэй бярэце на дапамогу?» – спытала Квоця. «А як жа, знойдзем што-небудзь?» – радасна усміхнуўся Рыжык. Яны ішлі, размаўлялі, калі прыйшлі да Мурзайлавай хаты, ужо была глыбокая ноч, аднак Мурзайла не спаў. «Аго, Мурзайла, да цябе госці», – паведаміў Рыжык. «Хто?» «Гэта я, сябра». Мурзайла вельмі ўзрадаваўся, пазнаўшы голас Чарныша. «Сябра!» Каты абняліся, Мурзайла запрасіў усіх унутр, у хаце было даволі утульна. Рыжык не пайшоў дадому, а застаўся начаваць у Мурзайлы. Нейкі час усе яшчэ крыху пагутарылі, а потым пайшлі спаць. На 3-м востраве ў сваю чаргу была курыная вуліца. Чарнышка і Квоця запланавалі на наступны дзень пайсці і пазнаёміцца з мясцовымі курамі. Аднак сну нібыта і не было. Здалося, яны ледзь паспелі зручна размясціцца, як раптам праз усе шчыліны пачало даносіцца пранізлівае «Кукарыку!». Каты паступова заварушыліся, куры спакойна расплюшчылі вочы. «Хто гэта?» – спытала Чарнышка. «Гэта кукарыкайла», – слаба паварушыў языком Рыжык. «Любіць хадзіць раніцай, гарлапаніць. Нават кагут так не кукарэкае. Кукарыку!» Ён любіць зайсці ў каціны квартал, пабудзіць катоў.
Раней многім гэта не падабалася, але цяпер усе прызвычаіліся, нават неяк удзячныя, працягваў Мурзайла. Слухай, сябра, можа няхай Коця і Чарнышка пойдуць з ім? Прапанаваў Чарныш. Думаю, можна, але яму ўсё роўна яшчэ трэба дайсці да канца вуліцы. Тады Мурзайла выбег і крыкнуў: «Аго, будзільніку, будь ласкавы, зайдзі да нас на зваротным шляху». «Добрага здароўя!» — весела замахаў крылом Кукарыкайла. Каты памалу папрачыналіся, паўмываліся, певень праз гадзіну вярнуўся, калі сняданак ужо заканчваўся. Кукарыкайлу пазнаёмілі з Квоцяй і Чарнышкай. Ён быў рады сустрэчы, ветліва запрасіў курачак на курыную вуліцу. А Рыжык пасля сняданку пабег дадому на нейкі час. «Добра, Чарнышу, а цяпер раскажу табе яшчэ пра сваё разуменне таго, як усё трэба зрабіць», — пачаў Мурзайла, калі яны засталіся адны. «Заўтра, дарэчы, мы збяромся, каб зацвердзіць канчатковы план дзеянняў. Кожны, хто захоча падзеліцца сваімі думкамі. Ты таксама зможаш прыняць удзел у абмеркаванні, калі ты і твае сябры хочаце дапамагчы». «З задавальненнем, з радасцю». «Ну а цяпер хадзем на першую пашу. Зямля там амаль расчышчаная. Па дарозе і паразмаўляем». Каты ішлі, надвор'е было прыемнае, пачало выглядаць сонейка. «Значыць, гэта павінны быць піражкі з мёдам і смятанай, так?» – пачаў Чарныш. «Так, гэта будзе пякарня, у якой будуць пячы менавіта такія піражкі, некалькіх відаў, піражкі са слаямі мёду і смятаны, піражкі з мёдам, змяшаным са смятанай, піражкі толькі з мёдам. Можна таксама рабіць піражкі з бульбай і капустаю. Думаю, яшчэ можна асобна толькі мёд прадаваць. А ў Муркі яшчэ ёсць неверагодна арыгінальны рэцэпт апрацоўкі смятаны. Тут летні ўвесь востраў у захапленні». «Гэта ж колькі лап і крылаў патрэбна для гэткай працы», – заўважыў Чарныш. «Памятаеш, мы пра аўтаматызацыю гаварылі. Гаварылі пра механізаваныя прылады, якія выконвалі б частку працы». «Так было», – успомніў Чарныш. «Васілій Быстровіч усё гавораць пра 33-й востраў. Кажуць, там можна купіць усё неабходнае. Думаю, яны маюць рацыю, гэта тэхнічна развіты востраў. Там жыхарам іншых астравоў дапамагаюць тэхнічнымі прыладамі, ідэямі, парадамі і гэтак далей. Большая частка насельніцтва таго вострава не моцна любіць працаваць так, як мы з вамі. Затое мае неабходныя здольнасці для працы ў прамысловай сферы і абсалютна задаволена сваім становішчам». «Радасць, радасць!» – так усіх вітаў кот Васіль. Ён выбег з раўналежнай вуліцы, убачыўшы праз акенца Мурзайлу і ягонага сябра. «А мы ж толькі вось пра цябе ўзгадвалі». «І ці добрымі словамі?» – спытаў Васіль з таямнічай усмешкай. «Вася, ты жартуеш. Пра твоё мудрае слова гаварылі. Дарэчы, Быстровіч прыйдзе сёння?» «Так, абяцаў прыйсці. Пра абсталяванне, якое можна купіць на 33-м востраве», – уставіў Чарныш. «А, так. Гэта будзе надзвычайна. Гэта будзе цудоўненька. Будзе ням-ням-ням». Васіль аблізваўся, а потым звярнуўся да Чарныша. «А як цябе клічуць?» «Чарныш. Мы з Мурзайлам даўно сябруем». Каты яшчэ некаторы час ішлі жвава размаўляючы, і вось яны падышлі да плошчы, на якой ужо кіпела жыццё. Каты і кошкі пілі гарбату, было некалькі мясцовых качараў і гусей, індыкоў ды іншых тушак, бегалі 3-4 зайцы, пэўная колькасць трусоў. Грамадства ажыўлена гаманіла, хтосьці перакусваў, хтосьці піў гарбату, каву, ваду простую, ваду сакавітую, нехта паўнавартасна снедаў. «Хутка пачнецца», – замест вітання сказаў Чарнышу Васілю і Мурзайлу шэры кот. Тым часам Квоця і Чарнышка добра праводзілі час. Яны знаёміліся з мясцовымі курамі, іх частавалі рознымі смачнымі стравамі. Сяброўкі аглядалі гнёзды, таксама яны наведалі спецыяльна зробленую курыную сажалку, у якой куры вучыліся плаваць. Чарнышка нават паспрабавала крыху паплаваць, потым яна хадзіла і атрасалася. Пры гэтым ёй было весела. Падобным чынам астраўныя куры з маленства пераставалі баяцца вады. На курынай вуліцы былі змайстраваныя і курыныя забаўляльнікі. Там падчас знаходжання на востраве Чарнышка і Квоця навучыліся танцаваць, спяваць новыя песні. Найбліжэй яны паспелі пасябраваць з Моцяй. У двары, дзе жыла Моця, яны дапамагалі з хатнімі справамі. Пачалася сустрэча. Было створана вялікае кола з некалькіх шэрагаў. Не ўсе хацелі гаварыць, але тыя, хто меў такое жаданне, выходзілі на сярэдзіну і звярталіся да прысутных са сваімі прапановамі. Каб пазбегнуць бязладдзя, рухаліся па коле. Абмеркаванне працягвалася да вечара. Коця і Чарнышка таксама прыходзілі паслухаць. На наступны дзень з самай раніцы абмеркаванне працягнулася.
Паколькі прапановы былі розныя, меркаванняў было шмат, а справа была важнай, дык вырашылі для зацвярджэння напрамку дзеянняў са свежымі галовамі сустрэцца зноў яшчэ і на наступны дзень. Урэшце рэшт прыйшлі да такой высновы. 3 караблямі плысці да 33-го вострава, каб набыць неабходнае абсталяванне для пякарні. Паплыве Чарныш са сваёй камандай на сваім караблі, потым Рыжык, Быстровіч, Васіль, Мурзайла ды іншыя каты. Таксама будзе карабель з птушынай камандай і некалькімі зайцамі. Адплыццё будзе прыкладна праз 2 тыдні з 3-го вострава. У бліжэйшы час трэба пачаць збор фінансавай дапамогі на абсталяванне з 3-го і навакольных астравоў. Працягваць працу па расчыстцы тэрыторый пад пашы, расчысціць тэрыторыю пад вуллі, зрабіць запрашэнне для кароў і коз, ахвотных пераехаць на 3-й востраў. Цяпер яны пераважна жылі на 8-м востраве. Падрыхтаваць для іх хаця б мінімальныя ўмовы пражывання. Мурка падрыхтуе ўсе важныя рэцэпты адной кніжкай, будаўнікі працягнуць узводзіць сцены будучай пякарні. Было яшчэ шмат размоў і абмеркаванняў, але на гэтым этапе асноўная праца была зроблена. Быў зразумелы план далейшых дзеянняў. Праз некалькі дзён сябры-каты наведалі Курыную вуліцу. Натуральна, што там ужо пра ўсе рашэнні было вядома. Было прыемна і цікава назіраць за абмеркаваннем рашэнняў паміж курамі, адчуваць іхняе натхненне. Чарныш пазнаёміўся з Моцей ды іншымі новымі сяброўкамі Квоці і Чарнышкі. Так прайшло яшчэ некалькі дзён. Размаўлялі, працавалі, потым кот Чарныш, куры Квоця і Чарнышка адплылі дадому. Раздзел 5. Радаснае плаванне. Гэта значыць праз 2 тыдні адплыццё, задуменна сказаў Кагут пасля таго, як Чарныш, Квоця і Чарнышка скончылі свой эмацыйна-захапляльны аповед. Уласна кажучы, яны не маглі яго скончыць, бо іншыя куры пастаянна нешта перапытвалі. Прасілі ўдакладніць нейкія дэталі жыцця 3-го вострава, ці плавання, пабудовы пякарні, альбо ж проста хацелі паслухаць пра штосьці яшчэ раз. Справа сапраўды немаленькая, працягваў Кагут. Я думаю, у нас ёсць час да адплыцця папрацаваць на нашым агародзе. Ужо нешта прарасло. І пустазелля прабіваецца. Камусьці добра было б усё роўна потым застацца і даглядаць за агародам. А так можна выправіцца ў дарогу. Тады Кагут паўхвіліны пастаяў і зноў адкрыў дзюбу. А як ты думаеш, Чарнышу, колькі часу зойме гэта падарожжа? Я думаю, што 1,5 тыдня ў адзін бок, час там, потым час назад, напэўна месяц, можа хутчэй. Усе куры хацелі плысці. Аднак, хто застанецца даглядаць за домам і агародам, пакуль не было вырашана. На наступны дзень з самай раніцы на агародзе бурліла праца. У першую чаргу неабходна было пазбавіцца ад усяго пустазелля і паклапаціцца, каб расліны потым было зручна паліваць. То бок зрабіць вакол іх паглыбленне для вады. Працавалі некалькі дзён. Потым хацелі перайсці да паліву, але на шчасце пачаўся моцны дождж. Так што сябры маглі адпачыць некалькі дзён. Толькі пачысцілі агарод ад травы, засмучана прамовіла Рыжуха, выглядаючы з гнязда і гледзячы на лівень. Павыдзёўбваю тое пустазелле, не хвалюся, усміхнулася хітруня, стоячы каля Рыжухі. Чаму наогул расце столькі рознай травы, як думаеш? Так цікавей, для разнастайнасці, падбадзёрліва адказала хітруня. Праз 2 дні зноў вызірнула прыемная сонейка. Зелянела трава, квітнелі дрэвы, кветкі, ляталі розныя птушкі. Калі яны праляталі над домам сяброў, спявалі ім прывітанні. У той дзень завітала і шаражучка. Мыш з процілеглага боку вострава. Яна прасіла пазычыць трохі збожжа. А чаму ты адна прыйшла? — спытаў Чарныш. Ты ж шмат не пацягнеш. Прыходзьце яшчэ ў бліжэйшыя дні, бо потым нас не будзе каля месяца. А куды вы? Нам патрэбна на 33-й востраў. Можна з вамі? Не, шаражучка, ты любіш рыцца ў карабельных гнёздах. Куры гэтаму не рады. Гэта не хуткае падарожжа да рынку. Бурка прынесла пшаніцы, прынесла больш, чым шаражучка магла панесці. Я дапамагу, сказала Бялуха. Насыпце і мне мяшок пшаніцы, аднясу яго да іхняга дому. Заадно даведаюся, як у іх там справы. У цэлым куры не вельмі часта хадзілі ў мышынае паселішча, але Бялуха рабіла гэта часцей за іншых.
Пасля яшчэ тыднёвай падрыхтоўкі ўрэшце дайшлі да таго, што пры доме застануцца Квоця і Хітруня. Карабель загрузілі ежай, вадою, асвяжылі салому ў гнёздах, агледзелі ветразі, праверылі карабельныя рухавікі і іншае абсталяванне карабля. Потым куры ўзялі свае любімыя настольныя гульні, 3 мячы, скакалкі, забралі свае і сабраныя кошты. І вось раніцай паспяшаліся да карабля. Надвечар былі ўжо каля 3-го вострава. Чарнышу адразу паведамілі, што адплыццё будзе паслязаўтра. «Вельмі цудоўна, што вы ўжо тут», — сказаў Быстровіч, «бо мы дакладна не ведалі, калі вы будзеце, а плысці ўжо можна». Быстровіч — белы кот з чорнымі палоскамі на галаве. Асабіста ён не так ужо моцна любіў есці піражкі са смятанай. Яму больш падабаліся розныя травяністыя расліны. У яго агарод быў засеяны самымі разнастайнымі сакавітымі травамі. Аднак Быстровіч вельмі хацеў проста дапамагчы ва ўсёй гэтай справе. Чарныш са свайго боку таксама быў рады, што яны ўжо на месцы. Можна было спакойна адпачыць, а заўтра яшчэ дапамагчы. «Чарнышка!» — закрычала Моця, убачыўшы сяброўку раніцай. Моця падбегла да Чарнышкі. «А дзе Квоця? Што яна не паплыве? А хіба ты плывеш? Што да Квоці, дык яна засталася на гаспадарцы». «Добра, што хаця б ты тут», — сказала Моця і прахінулася да Чарнышкі, усміхаючыся. Паветра было напоўнена атмасферай ажыўленасці і мітусні. Карабель катоў быў самым вялікім. Планавалі пры неабходнасці загрузіць туды самае грувасткае абсталяванне, таму каты бегалі туды-сюды яшчэ раз усё правяраючы. З 4-га і 5-га астравоў падплывалі невялікія караблі, дастаўлялі фінансавую дапамогу. Узамен забіралі запрашэнні для коз і кароў, каб даставіць іх на 8-й востраў. Чарнышу таксама далі колькі дзесят аб'яваў, каб размясціць іх на 33-м востраве. Была невялікая верагоднасць, што хто-небудзь адтуль можа захацець пераехаць на 3-й востраў. Пасля таго, як кот Чарныш аднёс аб'явы на свой карабель, ён пачаў дапамагаць катам загружаць іхні карабель. Кагут і куры папраставалі на курыную вуліцу. Яны таксама дапамагалі рамантаваць птушыны карабель. Былі яшчэ працаўнікі, якія займаліся будучымі пашамі, тэрыторыямі для вулляў, пякарняй, думалі пра будаўніцтва хлявоў, але яны былі спакойныя, нікуды не спяшаліся. Нарэшце ўвечары, калі ўсё было падрыхтавана, усё супакоілася. Яны вырашылі проста атрымліваць радасць ад прыроды і размоваў паміж сабой. Кот Чарныш і куры пайшлі начаваць на карабель, каб раніцай не марнаваць час на дарогу да яго. Зайцы, некаторыя каты і птушкі зрабілі тое ж самае. Настала раніца, пеўні кукарэкалі, аднак гэтай раніцай яны асабліва нікога не разбудзілі. Многія былі ў бадзёрым настроі, а некаторыя проста спакойна глядзелі на тых, хто яшчэ не прыбыў. Хоць планавалі адплыць разам, снедалі хаатычна. Бялуха, рабуха і рыжуха зусім не хацелі снедаць. Чарнышка на дыбачках пракралася на птушыны карабель і потым вяла гутарку з Моцяй. Адзін індык на імя Лугавы хадзіў па палубе, бальбочучы. Заяц, чым дужэйчык, рабіў зарадку, бегаў штосілы зверху ўніз па ўсім караблі. Кот Рыжык на каціным караблі жаваў піражок. Чарныш чысціў зубы. І тут на гарызонце вырысаваліся хвасты Мурзайлы і Васіля. «Прывітанне!» — прывітаўся Васіль, калі яны падышлі. «Прывітанкі!» — шпарка адказаў Чарныш. «Калі адплываем?» «Хутка, у нас яшчэ 5 маюць падысці», — крыкнуў Мурзайла. Тады ён звярнуўся да Кукурыкайлы на птушыным караблі. «У цябе ўсё?» «Шэрыка і жоўціка яшчэ няма. Юлія таксама павінна прыйсці», — абвясціў Кукурыкайла. Шэрык і жоўцік былі мясцовымі гусакамі, а Юлія — качкай. У яе было цёмнае пер'е са срэбранымі палоскамі. Усе гатовыя да адплыцця цярпліва чакалі на тых, хто павінен быў яшчэ падысці. Тым часам Шпаркуха прабралася да аднаго з карабельных гнёздаў да свайго улюбёнага і ўладкавалася несціся. Моця вырашыла плысці на караблі Чарнышкі. Чарныш быў не супраць. Неўзабаве прыбылі ўсе. На каціным караблі сабралася 9 катоў. Мурзайла, Руды, Быстровіч, Рыжык, Васіль, светла-рыжы Батон, Шарапузік, цёмна-рыжы Бублік і шэры Сцяпан. Шэрык, жоўцік і Юлія таксама былі на борце. А на птушыным караблі былі куры Стрычкуха, Пушыстая, Спявунка і заяц Жыўжык. Перад тым, як адправіцца, яны вырашылі заспяваць. Спявалі песню натхнёна і выразна. Чарнышу і ягоным сябрам ніколі не даводзілася плаваць на 33-й востраў, аднак з дзяцінства ён навучыўся карыстацца компасам
і мапамі. І яны ніколі яго не падводзілі. Акрамя таго, цяпер плыў не адзін карабель. Мора было спакойнае. Удзень свяціла травеньскае сонейка, уначы зоркі і месяц. Часам дзьмуў ветрык. Аднак быў адзін дзень і адна ноч падчас падарожжа, калі вецер быў адносна моцным. Аднак гэта не перашкаджала. У першы дзень кот Чарныш кухарыў. У самім караблі была спецыяльная невялікая кухня. Аднак Чарныш змайстраваў сабе калісьці невялікую печку, якая магла працаваць ад рухавіка, каб гатаваць на палубе пад адкрытым небам. Праўда, ён ёю даволі рэдка карыстаўся, але цяпер, на думку Чарныша, быў якраз адпаведны час. Такім чынам, кот прыгатаваў супчык, у якім было шмат зерня, і пасмажыў піражкі. Яму крыху дапамагала бурка. Кагут сачыў за тым, каб карабель трымаў правільны курс. Тады шпаркуха пачала кудахтаць, яна ўжо знеслася. Іншыя куры захоплена горача гулялі ў настольныя гульні. Ім было весела. Ежа, якую прыгатаваў Чарныш, хапіла і на наступны дзень, а ўвечары спявалі песні. Наступны дзень быў яшчэ больш ажыўлены. На кухні былі бурка і бялуха, а астатнія гулялі ў курынай каюце, потым ганялі з мячом па палубе. Тады ў іх яшчэ быў малюсенькі мячык, якія накідалі адно ў аднаго спецыяльнымі адбівальнікамі. Кот Чарныш таксама часткова ўдзельнічаў у гульнях, але ён збольшага проста сачыў за мячыкам, каб той не паляцеў за борт, у ваду. Яму вельмі не хацелася скакаць у ваду па мячык, і ён ускладаў вялікія надзеі на майстэрства гульні сваіх сябровак. Але ўсё ж, у рэшце рэшт, прыгожы чырвона-чорны мячык грацыёзна паляцеў за борт ад удару шпаркухі. «Ой!» вырвалася з ейнай дзюбы. Чарныш ужо збіраўся скочыць у ваду, калі жоўтык гучна загагатаў. Птушыны карабель у гэты момант быў зусім побач з ім. «Стой, стой! У нас тут ёсць нешта для такіх выпадкаў!» Жоўтык дастаў нейкую цікавую, прадаўгаватую прыладу. Заяц, чым дужэйчык яму дапамог, яны спусцілі прыладу ў ваду, уключылі яе, прылада зашумела і прыцягнула мячык. Куры захапляльна ўскрыкнулі. Здавалася, больш ніхто гуляць не будзе, але тут пачалося яшчэ больш актыўнае дзеянне. Перакідванне мячыка з карабля на карабель. Па мячыку трэба было біць. Нельга было дапускаць, каб мячык дакрануўся паверхні карабля. Канечне, каманда, праз якую мячык зноў паляціць у ваду, прайграе. Чарныш энергічна ўключыўся ў гульню, каб у курэй было больш шансаў, бо хоць куры і гулялі з запалам, у момант раптоўнага пачатку гэтай гульні яны ўжо крыху знясіліліся. На другім караблі былі хуткія персанажы. У іх былі свежыя сілы. У той дзень каманда Чарныша ўсё ж прайграла, але ўсе атрымалі выключна станоўчыя эмоцыі. Птушыны карабель цяпер увесь час трымаўся вельмі блізка, так што ў наступныя дні таксама можна было гуляць у гэтую гульню. Правілы ўдасканальваліся яшчэ некалькі дзён. Гульню назвалі «Мячабах». На працягу наступных некалькіх дзён каманда кота Чарныша працягвала прайграваць, але ў той жа час камандзе на птушыным караблі станавілася ўсё цяжэй. Куры амаль ніколі не дазвалялі мячу ляцець у ваду. Яны па-майстэрску перадавалі мяч адна адной, і Чарнышу паступова вывучалі рухі зайцоў, шэрака, жоўтыка, лугавога і курэй на іхнім борце. І за дзень да прашвартавання ім удалося перамагчы. Так здарылася, што праз гэтую новую гульню галоўная адказнасць за правільны рух караблёў лягла на галовы кагута і кукарыкайлы. Хоць Чарныш заўсёды вечарам правяраў компас і сам рабіў адзнакі на карце. Тут на гарызонце заўважылі і каціны карабель. Калі каты наблізіліся, з імі завязалася ажыўленая размова. Катоў зацікавіла новая гульня. Неўзабаве ўжо прычальвалі да 33-го вострава. Адбывалася гэта на досведку. Першае, што трапіла ў вочы, гэта вялікая колькасць высокіх дамоў, камянёў, агнёў, ліхтароў са свечкамі і гэтак далей. Каля вострава было шмат караблёў. Таму на беразе былі рабочыя каты, якія адказвалі за кантроль прыбыцця і адплыцця караблёў. Мурзайла паведаміў пра мэту прыбыцця. Пачуўшы пра гэтую мэту, каты працаўнікі паслалі аднаго з сябе па некага. Прыйшла старэнькая котка. «Я Салапета», прыязна загаварыла яна з тымі, хто прыбыў. «Я вам дапамагу, правяду вас, усё раскажу». Раздзел 6. Набыццё абсталявання. Салапета запэўніла, што ўсім будзе дзе спыніцца на некалькі дзён. Гэта была добрая навіна для сяброў, бо ім не трэба будзе вяртацца начаваць на караблі.
Але некаторыя ўсё ж засталіся даглядаць за водным транспартам. Пеўні, кагуты, кукурыкайла, кот-батон і індык лугавы, астатнія пайшлі за салапетай. Значыць, вы хочаце нешта купіць, нейкае абсталяванне, якое прыгожыць вашу пякарню. Правільна зразумела? Пачала котка. Насамрэч хочам нешта ўзяць не для ўпрыгожвання, а для дапамогі ў пякарскай справе, удакладніў кот Васіль. Будзе ням-ням-ням. Так, канешне, я зразумела, гэта было мудрае рашэнне завітаць да нас. Упэўнена, што нешта мы для вас знойдзем. Куды мы цяпер ідзем? Паспытала котку Шпаркуха. Я вяду вас да спадара Віктара. Ён раскажа вам, што наш востраў можа запрапанаваць для пякарскай справы. Колькі можа каштаваць абсталяванне, дзе вы можаце спыніцца, пакуль вы тут. Гэта вельмі міла з вашага боку, дадаў Мурзайла. Дзякуй за тое, што вам прыемна. Усміхнулася салапета, а потым дадала. Там за рагом вуліцы ёсць транспарт. Трэба пад'ехаць, каб было хутчэй. Транспартам пад'ехаць? Якім транспартам? Зацікавіўся кот Чарныш. Да шчэшкарухам. Не хвалюйцеся, ўсё ўбачыце, спакойна прамовіла салапета. Ішлі павольна. Сябрам было цікава разглядаць усё навокал. Вуліцы былі выбрукаваныя. Уздоўж вулачак стаялі ліхтары. Яшчэ былі прамавугольныя прылады, якія за грашовыя манеткі выдавалі марозіва, гарбату, ваду, каву ды іншыя напоі, а таксама прамавугольныя прылады, якія выдавалі гародніну. Рабусе было асабліва радасна, калі яна ўбачыла там гранат. Даволі часта можна было заўважыць розных істот, якія перасоўваліся на двухколавых транспартных сродках рознага памеру, у залежнасці ад таго, наколькі вялікім на іх былі птушкі і жывёлы. Дайшлі да транспарту, які салапета называла дашшэшкарухам. Дашшэшкарух – гэта платформа на рэйках даўжынёй 3 метры з нізкай агароджай, якая страхуе ад выпадковых падзенняў падчас руху. З аднаго боку была прыступка для ўваходу, якую падымалі перад пачаткам руху, а з другога просты пульт кіравання. Ёсць толькі адзін момант, мы ўсе адным ходам не зможам паехаць. Заважыла салапета, давайце разыдземся. Каля 15 з вас са мной, а астатнія... Вось туды падыдзіце, калі ласка, да Юліяны. Ёй скажыце, што вы ад мяне і вам патрэбна да Віктара. Добра, пагадзіўся Мурзайла. Хадзем, хто са мной? Юліяна таксама была коткай. Яна дзяжурыла каля іншага дашшэшкаруха. Амаль усе каты, акрамя Чарныша, Васіля і Шарапузіка, пайшлі да Юліяны, а таксама зайцы, пушыстая і спявунка. Выдатна, мяўкнула салапета, цяпер залазім і рушым. Усе заскочылі, зачынілі агароджу, салапета ўставіла ключы ў пульт кіравання, націснула на некалькі кнопак і дашшэшкарух павольна рушыў. Месцамі ён паскараўся. Салапета сачыла, каб на рэйках нікога не было, а сябры разглядалі ўсё навокал, час ад часу нешта захоплена усклікваючы. Вулачкі трапляліся не толькі брукаваныя, але і тыя, што былі вымашчаныя іншымі цвёрдымі матэрыяламі, былі нават металічныя розных колераў. Амаль усе хаціны і дамы былі мінімум на 3 паверхі. Былі, напрыклад, і 4, і 5, і 6-павярховыя, і выглядалі яны добра. Чарныш прызвычаіўся бачыць хаціны з гарышчамі. Не тое, каб сябры наогул ніколі не бачылі такіх будынкаў, аднак сапраўды не ў такой колькасці і не так шчыльна. Таксама можна было пабачыць сады ў саміх пабудовах, шмат у якіх з іх дрэвы раслі на 3-м паверсе. Відавочна, туды нанеслі шмат зямлі і неяк усё ўладкавалі так, каб расліны маглі нармальна расці і даваць плады. Дзесьці можна было ўбачыць столікі, крэсельцы, лаўкі, кіёскі каля ўстаноў грамадскага харчавання. Там ужо хтосьці сядзеў, снедаў, размаўляў, адтуль і музыка гучала. Гэта хтосьці прыходзяць спяваць песні з самай раніцы? Спытала стрычкуха ў салапеты. Не, гэта прайграецца музычны запіс з музычнай плёнкі. Цікава, кракнула Юлія. Ніхто з прыбылых не меў такіх прылад дома. Можна было пабачыць яшчэ шмат прадпрыемстваў, якія выраблялі розную прадукцыю для жыхароў гэтага ды іншых астравоў. На відавоку былі і калодзежы, дошкі для аб'яваў ды іншыя. Трэба будзе абавязкова не забыцца расклеіць аб'явы, узгадаў Чарныш. Я нагадаю табе, супакоіла Чарнышка. Нарэшце, праз нейкі час салапета спыніла дашшэшкарух каля адной з самых вялікіх і шырокіх пабудоў на востраве, 8-павярховага будынка, у якім займаліся найбольш тэрміновымі справамі вострава, прымалі розныя рашэнні аб дапамозе астраўлянам і ўзаемадзеянні з іншымі астравамі ды гэтак далей.
Аднак, як распавядала Салапета, падчас паездкі на востраве была яшчэ адна велізарная 10павярховая пабудова майстэрня, дзе праектавалі і выраблялі ўсё патрэбнае абсталяванне і дэталі да яго, разглядалі прапановы па паляпшэнні прыладаў. Майстэрня знаходзілася недзе на процілеглым паўночным баку вострава. Невядома як, але другая частка падарожнікаў ужо прыбыла. Відаць, яны ехалі не раўналежным шляхам, а па іншым, карацейшым. Юліяна вярнулася да працы. Мы бачылі даволі вялікі парк. Там былі фантаны, пачаў Быстровіч. Так, гэта галоўны парк вострава для адпачынку, відавочна спяшаючыся, сказала Салапета. Хадзем да ўваходу. На ўваходзе стаяў, апрануты ў зялёнае працоўнае адзенне, чубаты певень. Чубыку, звярнулася Салапета, калі ласка, паведамі спадару Віктару пра гасцей з першых астравоў, якія прыехалі да нас, каб набыць абсталяванне для пякарні. Трэба, як вы разумееце, нешта параіць арганізаваць месца для начлегу. Ко! Чубык націснуў нешта на пульце каля ўваходу і адышоў на сваё ранейшае месца, гледзячы кудысьці ўдалячынь. Зараз вас запросяць, а ў мяне пакуль яшчэ ёсць справы, то пазней пабачымся, прамяўкала Салапета і пабегла дробным крокам назад у напрамку да Шэшкаруха. Сябры дзяліліся ўражаннямі ад убачанага на востраве, праз некалькі хвілін выйшаў мядзведзь сярэдняга памеру. Гэта быў Віктар. Сябры з першых астравоў, прахрыпеў Віктар. Так, прыплылі з трэцяга вострава, адказаў Мурзайла. Сардэчна запрашаю. Усміхнуўся Віктар, паказваючы лапай на сярэдзіну будынка. Усе пазаходзілі, пакоі былі розных памераў і формаў у залежнасці ад патрэб працаўнікоў. У памяшканнях было нямала вокнаў і свечак. У пакоях без вокнаў выкарыстоўвалася штучнае святло або свечкі па меры неабходнасці. Усюды, дзе гэта было магчыма, знаходзіліся кветкі, нейкія ўпрыгожванні ці віселі карціны. Віктар павёў новых гасцей да пакоя пад'ёмніка. Пакой быў даволі прасторны. Сцены былі ўпрыгожаны ўзорамі малюнкамі астраўных краявідаў і кветкамі. Мядзведзь пацягнуў за рычаг, і пакой пачаў падымацца. Ён спыніўся на апошнім 8-м паверсе. Кампанія дабралася да Віктаравага пакоя сярэдніх памераў. Праўда, гэта ён для Віктара быў сярэдні, для астатніх ён быў даволі вялікі. Вось мы і на месцы. Садзіцеся за стол, а я тым часам папрашу прынесці што-небудзь кінуць у рот. Збожжа, памідоры, моркву. Калі Віктар вярнуўся, лісіцы ўжо заходзілі за ім і клалі ежу на стол. Дык раскажыце яшчэ раз, калі ласка, пра вашыя намеры, пра вашыя пляны, папрасіў Віктар. Спадару Віктару, пачаў Мурзайла, мы хочам пабудаваць пякарню на трэцім востраве для патрэбаў астравляных жыхароў найбліжэйшых суседніх астравоў. Паводле нашага плану, асноўнай прадукцыяй павінны быць піражкі. У нас ёсць арыгінальныя рэцэпты, мы маем намер аўтаматызаваць працэс выпечкі. Паколькі асноўнай начынкай будзе смятана і мёд, мы працуем над стварэннем новых пашаў, месцаў для вулляў, запрашаем кароў, коз, пчол. У тым ліку вырашылі прыплысці да вас. Наколькі нам вядома, тут працуюць над распрацоўкай многіх прыладаў. Таму спадзяемся, што вы маглі б запрапанаваць нешта для нашай справы. Вельмі цікава. Слаўна. Добра, што вы да нас прыплылі. Упэўнены, што мы нешта знойдзем для вас. Віктар узяў з паліц некалькі часопісаў і пачаў іх гартаць. Потым падышоў да стала і дастаў некалькі кніг. І мы яшчэ, дарэчы, хацелі расклеіць аб'явы, дадаў Чарныш. Запрашэнне для кароў і коз, як лічыце, гэта можа быць камусьці тут цікава? А чаму бы не? Вы можете паспрабаваць, можа хтосьці захоча далучыцца да вашай ідэі. Пашукайце дошкі аб'яваў. Там ёсць рамачкі, вы зможаце проста туды ўставіць запрашэнне. О, гэта цудоўна, усміхнуўся Чарныш. Мядзведзь яшчэ каля 5 хвілін гартаў дакументацыю, прысутныя разглядалі пакоі, потым ён разгарнуў малюнкі і часопісы і прагаварыў. Мы паедзем у майстэрню, каб вы ўсё ўбачылі на свае вочы, але зараз я скажу, што на маю думку вам варта купіць. І праводзячы лапай па малюнках і запісах у часопісах, паказваючы іх сябрам, Віктар працягнуў. Вам варта было б набыць, па-першае, канешне, печ, гэтую ці гэтую. Ці нават калі ў вас ёсць дастаткова грошай, лепш купіць абедзве на выпадак, калі адна раптам зламаецца, каб працэс выпечкі не спыняўся. Яшчэ дадам, што і выпякаюць яны крыху па-рознаму, таму і смак крыху розны даюць. А гэта, як вы можаце зразумець, у сваю чаргу дадатковы плюс пры продажы выпечкі. Далей спатрэбіцца прасейвальнік мукі.
Паглядзіце сюды, вось як ён выглядае. Потым цестамяшалка, качалка і цестадзельнік. Віктар расказваў яшчэ каля паловы гадзіны, а тады скончыў так. Вы падумайце хвілінку, а я пайду па справах, вярнуся, пойдзем у майстэрню, калі вас цікавіць гэта абсталяванне. Віктар скончыў гэтыя словы і выйшаў з пакоя. Зайцы, жэўжык і чым дужэйчык дагрызалі моркву, гусак шэрэг заканчваў праглынаць памідоры, куры падзёўбулі зерне, аднак яны не былі паглынуты толькі ежай. Пасля кароткачасовай паўзы Быстровіч узяў слова. На мою думку, гэта ўсё, што нам патрэбна, каб ажыццявіць нашу задуму. Я б сказаў нават больш, дадаў кот Васіль. Але ці хопіць фінансаў, пачаў Мурзайла. Пра гэта зусім не хвалюся, сябра. Нам бы зараз галоўнае набыць. Потым, калі чагосьці так ужо вельмі хапаць не будзе, здзейснім плаванне да вострава зноў, паспяшаўся развеяць трывогу сябра Чарныш. Ці дапамогуць яны з адгрузкай на караблі, раптам пацікавілася качка Юлія. Так, чаму бы не, адказаў кот Рыжык. Наогул вельмі цікавай мусіць быць уся гэтая тэхніка. Дадзёўбшы зерне побач з сабой, з захапленнем у голасе прамовіла Шпаркуха. У любым выпадку паехаць зараз з Віктарам у майстэрню нам бясспрэчна варта. Тады ўсё канчаткова зразумела будзе, падсумаваў Васіль. Неўзабаве Віктар вярнуўся. Ён быў упэўнены, што сябры захочуць самі ўсё ўбачыць, таму адразу амаль праспяваў басістым голасам. Паважаныя госці, сябры, я ўжо свабодны, можам ехаць. Адзем? Усе патэпалі з пакоя. Пакой пад'ёмнік зараз заняты, таму нам сюды, вёў Віктар. Вось можам па лесвіцы, а калі хто хоча, можа спусціцца з горкі. Так вы амаль імгненна апыніцеся ўнізе, але трэба прызвычаіцца да яе, бо з непрывычкі галава можа закружыцца. Горкай мядзведь назваў стромкую паліраваную металічную паверхню, якая вяла прама ўніз. У чым дужэйчыка ад цікавасці адразу акругліліся вочы. А што там унізе? Ледзь чутна прашаптаў ён. Там усё бяспечна, там спецыяльна зробленая мяккая паверхня. Ледзь толькі спадар Віктар даказаў апошняе слова, лапы чым дужэчыка ўжо адарваліся ад падлогі і рыхтаваліся цвёрда прызямліцца на горку. Аднак цвёрда не атрымалася, толькі ягоныя лапы паспелі дакрануцца да паверхні горкі, як імгненна пачалі рух уніз. Праз паўсекунды сам заяц ужо знік з вачэй. І ўсё, што было чуваць, гэта пранізлівае вясёлае «Гі-і-і». Здаецца, яму весела, спакойна выдаў жэўжык. Трэба паглядзець, як ён. Жэўжык скокнуў на горку і таксама хутка знік з вачэй. Потым Шпаркуха скочыла на край, прыжмурыўшы вочы, прысела. Трэба зразумець, як яна працуе. Голас усё яшчэ аддаваўся рэхам. Далей скочыў кот Бублік, ягоныя лапы раз'ехаліся. Ён апынуўся на жываце і потым мяу. Астатнія каты таксама пазнікалі адзін за адным, ледзь толькі дакранаючыся да горкі. Толькі Мурзайла і Сцяпан вырашылі пабегчы па лесвіцы. Чарныш даў Мурзайлу мяшочак з грашыма і патупаў да горкі. Ён не столькі хацеў спускацца такім чынам, колькі проста лічыў, што варта атрымаць новы вопыт, калі ёсць такая магчымасць. Перад Чарнышом скочылі Чарнышка і Моця, разам абняўшыся. За імі адразу была яшчэ Бурка, Юлія, гусакі ды іншыя куры разам з Віктарам скарысталіся лесвіцай. Віктар проста ведаў, што ўсё роўна цяпер гасцям трэба будзе хаця б троху часу, каб пасля горкі апамятацца, таму спяшацца не было сэнсу. Чарныш спрытна скочыў на горку і адразу адчуў, як лапы яго не слухаюцца. Вочы прыжмурыў, зубы сціснуў, металічная частка горкі была пакрыта празрыстым матэрыялам. Пакрыццё перашкаджала выпадковаму злятанню з горкі на хуткасці. Таму праз шчыліны вачэй Чарныш мог разгледзець абрысы постацей, цэглы, чарнату, пробліскі святла, правады ды іншае. Потым ён адчуў мяккае прызямленне на нейкую резінаву пухкую паверхню. Шырока расплюшчыўшы вочы, ён пабачыў, як іншыя ледзь трымаюцца на нагах. Іхнія пары вачэй, здавалася, глядзелі ў розныя бакі. Хтосьці нават падаў і ўставаў, як вось, напрыклад, Рыжык. Аднак сам Чарныш не адчуваў ніякага галавакружэння. Урэшце рэшт усе павыходзілі з галоўнага будынку. Віктар пайшоў да задняй часткі пабудовы, махнуўшы рукою на знак таго, каб ішлі ўслед за ім. За будынкам знаходзіліся пасаджаныя ў рад тоўстыя дрэвы з раскінутымі ў розныя бакі галінамі. Акрамя велізарнай таўшчыні дрэў і шчыльнасці іх размяшчэння адно ад аднаго, нічога больш нібыта не было асабліва прыкметным. «Коткі!» – прагрымеў мядзведзь у напрамку зараснікаў. І тут большасць прысутных заўважыла прастору, уладкаваную ў галінах і лісці. Вынаходліва ацаніла рабуха і потым цішэй дадала: «Цікава, ці ёсць у іх там гранат?»
З так званага галінавага акна высунулася круглая пухнатая жаўтлявая пыша кота з запытальным выразам. «Збірайцеся, ёсць праца. Едзем да майстэрні». «Нам, мабыць, туды?» – спытала Бялуха, паказваючы крылом на даволі вялікі па памерах перамяшчальнік на 4 колах. «Не, шаноўная, не», – запярэчыў Віктар. «Нам вось да таго транспартнага сродку на рэйках». Падышлі да рэек. Гэтыя рэйкі былі ўдвая шырэйшыя і таўсцейшыя за тыя, па якіх рухаюцца дашчэшка-рухі. Транспартны сродак быў амаль цалкам зроблены з жалеза, якое дастаўлялася на гэты востраў з 32-го вострава. Ён меў праўдаўгаватую круглява-прамавугольную форму з рознымі тыпамі вокнаў, як для жывёл, так і для птушак, а ўсярэдзіне з абодвух канцоў былі абсталяваны месцы для кіроўцаў. Вось якраз на адно з такіх месцаў і беглі 3 ката-кіроўцы, той жоўты кот і 2 шэрыя каты. Яны былі апранутыя ў рабочае адзенне, у камізэлькі сіняга, чырвонага, чорнага і жоўтага колераў. Адзін шэры кот у сіняй камізэльцы падышоў да дзвярэй месца для кіроўцаў і адчыніў іх ключом. Усе трое туды залезлі, праз імгненне рассунуліся дзверы пасярэдзіне. «Гэта ўжо для нас адчынілі, заходзім», – загадаў Віктар. Пазаходзілі, пазаскоквалі, пазаляталі. «Знаходзьце, калі ласка, сабе месцы, зараз будзем адпраўляцца». Унутранае ўладкаванне транспарту было сапраўды незвычайным. Праўда, уласны сам транспарт быў чымсьці зусім новым для большасці каманды. Хоць агульная колькасць месцаў была не вельмі вялікая, яны былі даволі разнастайныя. Куры знайшлі сабе насесты, каты, дашчаныя сядзенні, пакрытыя чымсьці вельмі мяккім, гусакі і качка залезлі ў міні-лазню з падагрэвам. Для зайцоў была земляная загароджа, у якой былі выкапаныя норы. Там было прахалодна і можна было размяць ногі. Віктар гэтаксама меў тут сваё месца. Каля акна тоўстае крэсла і стол. На стале катка з мёдам і нейкі смачны напой ружовага колеру. Імчала, як яго назваў Віктар, рушыў. Рух быў плаўны, хуткасць высокая. Рулявыя каты накіравалі транспартны сродак у паўднёвую частку вострава. Уласна варыянтаў для манёўраў было зусім няшмат. Імчала быў зроблены ў асноўным для магчымасці хуткага перамяшчэння з адной часткі вострава ў іншую. Чарныш пачаў углядацца ў акно, спрабуючы разгледзець мігценне краявіду. «Чаму мы не прыплывалі на гэты востраў раней?» – раптам спытала ката Рыжуха. «Тут ёсць чаму павучыцца». «Не было, значыць, патрэбы?» «Прычыны, Рыжушка», – спакойна адказаў Чарныш. «Але цяпер мы тут». Дабраліся да патрэбнага месца вельмі хутка. Імчала спыніўся прама на тэрыторыі майстэрні. Госці вострава цяпер на свае вочы бачылі гэтую самую высокую пабудову. Аднак на тэрыторыі майстэрні была не толькі 10павярховая пабудова. Вакол было шмат меншых за яе будынкаў, розных платформаў. Тут працавала немалая колькасць катоў і пеўняў. Яны выконвалі больш цяжкую фізічную працу ў параўнанні з коткамі і курамі. Але гэта не было жорсткім правілам. Тут працавалі амаль усе прадстаўнікі птушак і жывёл вострава, выконваючы розныя віды работаў, ад падачы прапаноў для новых вынаходстваў, ідэі па паляпшэнні таго, што ўжо існуе, да падтрымання неабходнага парадку і чысціні. Кожны, хто быў рады ўдзельнічаць у працэсе стварэння, удасканалення і вытворчасці тэхнікі, мог знайсці тут працу даспадобы. Як і каты-кіроўцы, усе працаўнікі на тэрыторыі былі апранутыя ў яркае рабочае адзенне. «Добры дзень, спадару Віктару!» Падышоў адзін белы кот у чорнай камізэльцы і ўстаў і прывітаў, разумеючы, што адказны прыбыў з нейкім словам. Белы кот чакаў гэтага слова. «Снежна-белыку, гэта сябры з першых астравоў», – пачаў мядзведзь. «Вельмі прыемна», – звярнуўся снежна-белык да прыбылых. «Рады тут вітаць. Яны б хацелі развіць пякарскую справу. Я ім расказаў, што мы можам запрапанаваць, а цяпер хачу паказаць тое, чым канкрэтна мы маглі б дапамагчы. Разумею. Вядзі нас, будь ласкавы, да аддзелу сярэдніх моцнасцей», – скончыў Віктар. Белы кот па імені Снежна-белык так і зрабіў. Ён быў наперадзе, астатнія ішлі за ім. Здавалася, што ніхто больш не заўважыў прыходу гасцей, але на самой справе гэта было зусім не так. Проста працаўнікі, па-першае, былі занятыя сваімі абавязкамі, а па-другое, хоць госці не прыходзілі штодня, аднак і рэдкасцю гэта тут таксама не было. Снежна-белык не пайшоў адразу да самай высокай пабудовы, а павёў да нейкай пабудовы над зямлёй. Там увайшлі ў тунэльны праход, які, як спачатку здавалася, вёў кудысьці глыбока пад зямлю, але не, пад зямлёй ніхто не крочыў. Кот некаторы час яшчэ за сабою налева і направа павадзіў, а потым усё часцей пачалі трапляцца лесвіцы.
Урэшце сябры апынуліся на 4-м паверсе галоўнай пабудовы, хоць здавалася, што ў яе кірунку не рухаліся. «Вялікі дзякуй, Снежна-Белыку, за дапамогу», — сказаў Віктар, калі ўсе зайшлі ў пакой, пры ўваходзе ў які вісеў надпіс «Аддзел сярэдніх моцнасцей». Уласна кажучы, гэта не быў заліваны пакой, гэта быў пакой, які вёў у іншыя розныя пакоі. Снежна-Белык знік, і насустрач наведвальнікам выйшла каза з паперкай у зубах, якую яна ўважліва чытала. «Даліта!» — звярнуўся да яе Віктар. «О, добрага часу дня, спадар Віктару, як у вас справы?» «Зараз ідзем у памяшканне з узорамі энергетычнага абсталявання. Я думаю, нам спатрэбіцца дапамога. Некалькі дасведчаных працаўнікоў для тлумачэння нашым пакупнікам, як працуе тое ці іншае вынаходніцтва». «Добра, дзякуй, зараз знойдзем тых, у каго ёсць свабодная хвілінка». Тым часам наведвальнікі ўвайшлі праз яшчэ адны дзверы. Віктар нешта націснуў, і яны адчыніліся. Чарныш з сябрамі пабачыў розныя ўзоры вынаходстваў, якія блішчэлі на жалезных і драўляных падстаўках. Некаторыя вынаходствы былі падвешаныя на вяроўках, некаторыя былі прымацаваны да сценаў, некаторыя былі агароджаныя чымсьці, некаторыя былі накрытыя празрыстай плёнкай, некаторыя тканінай, а некаторыя нічым не былі накрытыя. «Прыгожа тут!» — выказалі сваё здзіўленне Чарнышка, Пушыстая, ды і не толькі яны. Пачаў мядзведь з паказу ды падрабязнага апісання кандыцыянера. Потым паказаў 2 халадзільнікі, большы і меншы. Калі Віктар збіраўся паказаць прасейвальнік мукі і расказаць пра яго, якраз увайшлі шэра-белы гусак і беленькі кот з чорна-аранжавымі плямамі на галаве і спіне. «Вітанкі выдатным працаўнікам майстэрні!» — прывітаўся Віктар. «Студэнчыку, падыдзі, прашу, калі ласка». Віктар паказаў кату аркуш паперы з запісам, гусак куценька на яго зірнуў. Госці падзяліліся на 3 групы. Гусак гаварыў з птушынай аўдыторыяй, каты Мурзайла, Васіль, Чарныш, Быстровіч і Рыжык трымаліся бліжэй да Віктара, а астатнія каты і зайцы хадзілі па пакоі са студэнчыкам. Хоць часам усе збіраліся вакол аднаго прыбора, і тады хтосьці адзін пра яго расказваў. За ўсімі гэтымі цікавымі гісторыямі і размовамі пра абсталяванне, асобныя прыборы і хлебапякарскую справу ў цэлым сябры не заўважылі, як надышоў вечар. «У нас яшчэ будзе магчымасць да заўтра ўсё абдумаць, што менавіта мы хочам купіць», — нарэшце спытаў Мурзайла. «Так, канешне», — адказаў Віктар. «Зараз будзем шукаць вам месца для начлегу, а заўтра тады зноў сюды завітаем». «І так, мяркую, што нам спатрэбіцца дапамога з дастаўкай набытага абсталявання на карабель», — дадаў Чарныш. «Пра гэта зусім не хвалюйцеся, дапамога з дастаўкай, гэта само сабой зразумела», — запэўніў мядзведь. «Калі дазволіце, вырашыў яшчэ дадаць беленькі коцік-кансультант, маю на сэрцы падзяліцца з вамі дадатковай інфармацыяй. Так атрымалася, што праз 2-3 дні у нас будуць дыскусіі, вывучэнне, як функцыянуюць такія падобныя прылады, вынаходствы і гэтак далей. Навучанне будзе доўжыцца амаль 2 тыдні. Для вас яны могуць быць цікавымі галоўным чынам таму, што хтосьці з вас будзе мець магчымасць больш дакладна зразумець, як функцыянуе гэта абсталяванне. А калі пазней так здарыцца, што нейкая прылада выйдзе з ладу, у вашай мясцовасці будзе нехта, хто ведае, як адрамантаваць яе. Не трэба будзе выклікаць кагосьці ажно адсюль ці нешта дастаўляць ажно сюды для рамонту». «А хто можа пайсці на навучанне?» — паспяшалася запытаць Шпаркуха. «Любы з вас». «Але не ўсе, на жаль, бо ў нас яшчэ ёсць тыя, хто жадаюць вучыцца. Аднак 3-5 з вас можам спакойна запрасіць. І нам, вядома, за гэта патрэбна будзе заплаціць дадаткова». «Так?» — спытаўся кот Батон. «Ёсць іншы варыянт. За некалькі гадзін да вучобы, раніцай і пасля вучобы ўвечары дапамагаць працаваць на прыстані. Праца ідэальна падышла б замест платы за вучобу і абеды падчас перапынкаў між часам навучання». «Так, гэта ўсё цалкам магчыма арганізаваць», — пацвердзіў Віктар. «Патрэбна толькі вашае жаданне, а мы падтрымаем, чым зможам». «Гэта вельмі цікава. Шчыры дзякуй за гэтую інфармацыю», — сказаў Чарныш. «Дык вось, начаваць. Шэры, калі ласка, вазьмі мілых гасцей і ідзіце да Рыжай. Упэўнены, што яны яшчэ не пайшлі дадому. Даруйце, можа, нам лепш вярнуцца да нашых караблёў», — перапыніла Моця, думаючы пра сваё ўтульнае гняздзечка на караблі. «Далёкая будзе адсюль дарога, праз гэта не будзе часу адпачыць і пагаварыць пра абсталяванне», — адказаў Віктар. Потым зноў звярнуўся да Шэрага. «Дык вы паспяшайцеся да Рыжай. Заўтра паснедайце і буду чакаць вас у галоўнай пабудове». «Бывайце, да заўтра, да пабачэння!» Віктар яшчэ каля хвіліны чуў словы развітання і падзякі за чароўны дзень. Кот-студэнчык пахляптаў язычком свежай вадзічкі пасля доўгага гаварэння, а гусак шэра паказаў нам, дзе была Рыжая.
Рыжая была рудой лісой з вялікім пухнатым хвастом, якая адказвала за ўсё размяшчэнне гасцей амаль ва ўсёй паўднёвай частцы вострава. Моўчкі яна уважліва агледзела гасцей вачыма. Лічыла. Потым узяла са стала часопіс, разгарнула яго і перагарнула некалькі старонак. Потым яна падняла вочы і хутка вымавіла: «Магу раздзяліць вас на 2 групы. Калі гэта магчыма, дык прасілі б, прынамсі на гэтую ноч не дзяліць, бо ў нас ёсць пытанне для абмеркавання», — адказаў Чарныш. Рыжая яшчэ каля 2 хвілін гартала часопіс. «Шэры, вядзі іх да блакітнавокай, яна ўжо прыйшла на начную працу. Хай вязе іх да спявучага пасялення. Там ёсць 3 вольныя хлявы, у 2 з іх могуць размясціцца». Шэры так і зрабіў. Ён павёў катоў, курэй, гусей, зайцоў і качку на вуліцу. Назад ішлі таксама праз нейкія лабірынты, выйшлі на адкрытае паветра. Яны былі далекавата ад самай высокай пабудовы, але зусім не там, дзе ўваходзілі ў тунэльны праход. Потым Шэры кудысьці знік, некаторыя нават крыху занепакоіліся, але раптам прысутныя пачулі сігнал, які ўжо быў усім знаёмы. Званочак ад дашчэшка-руха. «Там хтосьці махае лапаю», — заўважыла спявунка, першай пабачыўшы котку каля дашчэшка-руха. Пакуль сябры шабавалі да коткі, яна яшчэ 2 каты прымацоўвалі прычэп да дашчэшка-руха. Прычэпам была такая ж платформа, як і сам дашчэшка-рух, але без пульта кіравання. «Усім прывітання!» — ветліва усміхнулася котка. «Мяне завуць блакітнавокай, вам да спявучага пасялення, так?» «Здаецца так», — аж крыху разгубіўся Чарныш. «Так», — цвёрда сказала Чарнышка. Лісіца сказала фразу «да спявучага пасялення». Блакітнавокая адказала: «Зразумела, я проста ўдакладніла. Залазьце, калі ласка, хто да мяне, а хто на прычэп. Яшчэ заедзем па дарозе ў краму, бо ў тых хлявах можа нічога не быць ежы». Спынілася каля крамы, а потым паехалі да хлявоў. Рэйкі не вялі прама пад хлявы, таму давялося яшчэ трохі прайсціся. Вось гэтыя хлявы, зараз іх для вас падчыню. Можаце пераначаваць тут 2 ночы, а потым паглядзім, як пойдуць справы. Яшчэ адно. Заўтра я прыеду забраць вас, альбо ўжо Васіліска, калі ў мяне не хопіць часу. Усяго добрага. Было прыемна мець гутарку з усімі вамі, поспехаў вам з пякарскай справай». Пралапатала блакітнавокая, адчыніла дзверы, памахала лапкаю і хуценька пабегла да свайго дашчэшка-руха. Як толькі котка знікла з далягляду, куры пападалі на лапы. Каты разлягліся на зямлі, зайцы пачалі рабіць кулькі. «Шаноўныя, разумею, што вы стаміліся», — пачаў гусак Жоўтык. «Але давайце хутка павячэраем ды падзелімся ўражаннямі, галоўным чынам ад размовы з Віктарам, Шэрым і студзенчыкам», — скончыў кот Быстровіч. Тэхніка амаль усім спадабалася. Пытанне было ў тым, што на ўсё запрапанаванае не хапала грошай. У рэшце рэшт, пасля абмеркавання вырашылі, што прыдбаюць усё, акрамя другой печы. Калі абсталяванне якаснае, калі пякарская справа пойдзе добра, тады будзе магчымасць купіць і другую печ і іншыя неабходныя рэчы. «А што вы думаеце пра навучанне?» — спытаў Мрузайла. «Хто хацеў бы? Каму цікава? Я лічу, што мне, як кату, які прыдумаў усю гэтую справу, проста неабходна прайсці навучанне. Я хачу», — гучна кокнула Шпаркуха. «Гэта такая надзвычайная цудоўная магчымасць у жыцці. Мне цікава». «Дарагая сяброўка, ты і так ужо ўсё ведаеш», — падміргнула ёй Рыжуха. «Не ўсё. Напрыклад, я не ведаю дакладна, як працуюць гэтыя печы, кандыцыянер». «Ну добра, Шпаркуха, ты з намі. Я таксама хачу», — прагаварыў кот Чарныш. «Ура!» — узрадавалася Шпаркуха. Падчас гутаркі вырашылі, што вучыцца паедуць Чарныш, Шпаркуха, Мурзайла, а таксама, калі будзе магчымасць, качка Юлія і кот Васіль. А яшчэ, для того, каб мець магчымасць засяродзіцца выключна на вучобе, вырашылі, што замест тых, хто будзе вучыцца, нехта застанецца працаваць на прыстані. Усе застацца гэтаксама не маглі, таму што на 3-м востраве было шмат падрыхтоўчай працы. Варта было дапамагаць, ды і квоце з хітруняй таксама, безумоўна, ўжо была патрэба дапамога за гародам. Таму схіляліся да думкі, што карабель Чарныша застанецца тут, а тыя, хто не будуць вучыцца і працаваць на прыстані, вернуцца на 3-й востраў на птушыным і каціным караблі разам з абсталяваннем. Тады ж першаастраўлян адразу завязуць на 1-й востраў. «Чарнышу, як наконт таго, каб наведаць 31-й востраў?» — спытала Рабуха. Прадавачка на 4-м востраве казала, што фіялетавы гранат адтуль. «Рабушка, будзеш дамаўляцца з тымі, з кім будзеш плыць. Але думаю, што праз недахоп часу тое, што ты ўсё ж даплывеш туды, малаверагодна». Пазней Чарныш паабяцаў ёй разгледзець варыянт наведвання 31-го вострава пасля таго, як сам адчаліць з 33-го. Пасля бурнай размовы ўсе неяк амаль імгненна змоўклі. Праз стомленасць не было сіл ісці да другога хлява, таму ўсе больш-менш зручна размясціліся і пазасыпалі.
Здалося, што ледзь не праз імгненне, як віруха ўскочыла ў хлеў блакітнавокая. «Шаноўны я!» — гучна звярнулася яна да ўсіх. «У вас 10 хвілін. Калі вы не паспееце, мне давядзецца ехаць самой, а Васіліска тады прыедзе да вас толькі праз 2 гадзіны». Хоць і здавалася, што з вечара прайшло толькі імгненне, насамрэч ужо была раніца, і прамені сонца пранікалі скрозь шчыліны. «Добра, зразумелі», — коротка адказаў Чарныш, з усіх сіл стрымліваючы пазяханне. Блакітнавокая выйшла, тады Чарныш некалькі секунд падумаў і звярнуўся да тых, хто ўжо прачнуўся. «Паслухайце, не трэба нам усім ехаць. Паедуць тыя, хто будуць вучыцца. Ім не зашкодзіць яшчэ раз пабачыць абсталяванне, а яшчэ Рыжык, Быстровіч, Чарнышка. Дамовіліся?» Чарныш і тыя, хто паехаў з ім, адвезлі грошы Віктару, потым яшчэ раз прыбылі ў майстэрню, выбралі пякарскае абсталяванне. Віктар арганізаваў яго дастаўку да птушынага і кацінага караблёў. Студзенчык запісаў на навучанне Чарныша, Мурзайлу, Васіля, Юлію, Шпаркуху. Чарныш дамовіўся са студзенчыкам пра магчымасць працаваць на прыстані для тых з каманды, хто захоча працаваць замест тых, хто будзе вучыцца. Увечары ўся каманда нарэшце сустрэлася на беразе каля караблёў. У тым ліку Кагут, Кукарыкайла, Лугавы і Батон. Дзяліліся ўражаннямі ад вострава і зносінаў з мясцовымі астраўлянамі, абмяркоўвалі набытае абсталяванне, якое ўжо было на 2 караблях. На наступны дзень сябры проста шпацыравалі па востраве, адпачывалі, елі, весяліліся, размаўлялі адно з адным, бачылі Салапету, Юльяну, віталіся з імі. Пасля абмену меркаваннямі на працягу некаторага часу пастанавілі, што на 33-м востраве для працы на прыстані на час навучання Васіля, Юліі, Мурзайлы, Шпаркухі і Чарныша застануцца каты Рыжык, Сцяпан, Руды, Бублік, а таксама яшчэ куры Чарнышка, Рыжуха і Моця. Куры вырашылі застацца для таго, каб галоўным чынам гатаваць на караблі. Рабуха таксама хацела затрымацца, каб потым нагадаць Чарнышу наведаць 31-й востраў і пашукаць там фіялетавы гранат. Але ўсё ж вырашыла, што лепш вернецца дадому дапамагаць Квоце і Хітруне на агародзе. Яшчэ праз дзень каційны і птушыны караблі адплылі, ледзь толькі развіднела пасля ночы. Чарныш і тыя, хто застаўся з ім, махалі сваім, зычачы шчаслівай дарогі.